Вы, напэўна, падумалі, што мы паставілі раяль пасярод шоурума, але гэта вельмі рэалістычная капілка. Як вы разумееце, у нас новае паступленне, а значыць, прыйшоў час вашай улюблёнай рубрыкі «Навіначкі». Прама з капілкі і пачнем. Раяль выкананы ў чорным колеры, крышку можна адкрываць і закрываць, а ўнутры ёсць аддзел для манет, пасля збору якіх іх можна зручна дастаць з ніжняга боку. Не будем адыходзіць далёка ад піяністаў, для больш зручнага навучання ў нас з'явіліся вось такія трэнажоры. Яны дазваляюць трэніраваць правільную пазіцыю запясцяў і адпрацоўваць грамотнае націсканне на клавіатуру. У камплекце ідуць два трэнажоры. Парачка слоў пра пазіцыі, што вярнуліся і нават пашырыліся. Па-першае, зноў у наяўнасці неймаверна прыгожы і папулярны кулон «Мелодыя сэрца». А па-другое, мы прывезлі цэлую лінейку новых казу. Цяпер яны будуць у 6 колерах, а таксама адразу ў камплекце будзе ісці чахол і зменныя мембраны. Новыя брошкі для аматараў гітар і ударных інструментаў. Лінейка сувеніраў з гэтымі інструментамі ў нас даволі шырокая, але брошкі прадстаўлены ўпершыню. Піны. Іх шмат, таму давайце хуценька пра ўсе. Серыя шкілетаў музыкантаў актуальна будзе пры падрыхтоўцы да Хэллоуіна. Арфіст, скрыпач, гітарыст, трубач і гарманіст. Набор качак музыкантаў. Дырыжор, скрыпач, піяніст, кантрабасіст, нечакана, гітарыст і клавішнік. Ну і засталіся пін з вось такім хлопчыкам-кантрабасістам і неверагодным лашным грыбочкам-блокфлейтыстам. А закончым мы вельмі важным і прыемным папаўненнем канцылярыі. Наборы музычных ласцікаў у белым і чорным колерах. Яны вельмі добра пойдуць у камплект да музычных ручак, музычных алоўкаў і, канешне ж, нотных сшыткаў. Мы якраз нядаўна перавыпусцілі сшыткі ў фармаце А4. Вось такія навінкі ў нас з'явіліся. Усё ўжо даступна да пакупкі ў нашым шоуруме на Варанянскага 50 корпус 5 і бліжэйшымі днямі з'явіцца на сайце mzluczokskarbonka.by. Чакаем за пакупкамі.